Тым часам касы Віцебска пачалі рэалізацыю білетаў на ўсе праекты 27-га міжнароднага фестывалю мастацтва «Славянскі базар». Сюды ўключаны пляцоўка Нацыянальнага акадэмічнага драматычнага тэатра імя Якуба Коласа, канцэртная зала «Віцебск», дзе пройдуць 10 спектакляў тэатральных сустрэч. У Віцебск прыедзе Олег Менчыкаў, Алена Яковлева, Вячеслав Разбягаю. Парадыў гледача юбілейны фестывальны праект «Лялечны квартал», сцэны якога прыме тэатры з Беларусі, Расіі і Украіны. У абласной філармоніі пройдуць 3 праекты для аматараў аркестравага гучання і шоу-рояляў. На галоўнай пляцоўцы летнім амфітэатры запланаваны 19 концертов. Пользуются большой популярностью наши традиционные проекты. Это открытие, закрытие. Хорошо очень продаются билеты на «Золотой хит», юбилейный концерт Александра Морозова, ну и многие-многие другие сольные концерты. Я уверен, что каждый проект найдет своего зрителя, и каждый зритель найдет то, что он искал. З 13 красавіка білеты на ўсе праекты стануць даступныя для набыцця ва ўсім свеце. Дарэчы, на сёння на канцэрты 27-га міжнароднага фестывалю мастацтва рэалізавана ўжо каля 12 000 білетаў. Некалькі тысяч забраніраваны. Попытам карыстаецца цырымонія адкрыцця і закрыцця форуму, а таксама некаторыя сольныя праекты.